Заповедная наша святыня. Лашчыць сонца высокія храмы, сосны, жыта і хвалі азёр. Маладосць выбірае на брамах, і ўзносяцца мары да зор. Беларусь, рай прыгожых людзей, Белавежы і Нарышы сіняй. Беларусь, светлы заўтрашні дзень, заповедная наша святыня. Беларусь, рай прыгожых людзей, Белавежы і Нарышы сіняй. Беларусь, светлы заўтрашні дзень, заповедная наша святыня, мой край, мой край, Беларусь. Добры дзень, паважаныя сябры, госці нашага горада і юныя берасцейцы. Сапраўды, Беларусь — гэта край прыгожых, шчырых і таленавітых людзей, якія сваёй працай, мудрасцю і любоўю ствараюць славу нашай зямлі. Дзяржаўныя сімвалы Рэспублікі Беларусь. Дзяржаўны сцяг, дзяржаўны герб і дзяржаўны гімн аб'ядноўваюць людзей Беларусі ў адзіную сям'ю. Гэтыя сімвалы — наш гонар, наша гісторыя і наш запавет будучым пакаленням. Штогод кожную другую нядзелю мая у Беларусі адзначаецца адно з самых значных свят нашай краіны. Дзень дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Дзяржаўны сцяг — гэта жывое палатно нашай гісторыі. Чырвоны колер сімвалізуе мужнасць продкаў. Зялёны колер жыцця, надзеі і нашых бяскрайніх лясоў. Беласнежны арнамент захоўвае ў сабе старажытную мудрасць і духоўнае адзінства беларускага народа. Дзяржаўны герб — гэта святы вобраз нашай радзімы. Залаты контур межаў у промнях сонца сімвалізуе суверэнітэт і веру ў будучыню. Вянок са збожжа, лёну і канюшыны адлюстроўвае працавітасць нашага народа і яго непарыўную сувязь з роднай зямлёй. Наш герб — гэта жывое ўвасабленне міру, добра і шчырай любові да айчыны. Гімн — гэта наша сіла, наш сімвал адзінства. Ён аб'ядноўвае розныя пакаленні, натхняе ісці наперад і захоўваць вернасць радзіме. Мы ганарымся сваёй краінай, мы ганарымся нашымі дзяржаўнымі сімваламі. Ва ўрачыстай цырымоніі прымаюць удзел Памочнік прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, інспектар па Брэсцкай вобласці Аляксандр Зіноўевіч Ломскі. Старшыня Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў, член Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Ігар Максімавіч Брылевіч. Старшыня Брэсцкага гарадскога выканаўчага камітэта Сяргей Мікалаевіч Лабадзінскі. Кіраўніцтва вобласці і горада. Дэпутацкі і дыпламатычны корпусы. Ветэраны. Кіраўнікі сілавых ведамстваў і воіны Брэсцкага гарнізона. Прадстаўнікі грамадскасці і моладзь горада. Да мікрафона запрашаецца старшыня Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў, член Савета Рэспублікі Нацыянальнага Сходу Рэспублікі Беларусь Ігар Максімавіч Брылевіч. Паважаныя берасцейцы і госці горада. Віншую вас са святам дзяржаўнага флага, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. На першым рэферэндуме нашай суверэннай краіны беларусы падтрымалі сімвалы, прапанаваныя кіраўніком дзяржавы Александрам Рыгоравічам Лукашэнкам. У іх уся гісторыя нашай краіны, складаны шлях да самавызначэння, памяць о вялікай перамозе, гадавіну якой мы адзначылі напярэдадні, і імкненне да стварэння і міру, што яскрава вылучае Беларусь на сучаснай карце свету. Яны па праве сталі сімваламі сувязі пакаленняў, тых, хто адстойваў незалежнасць на палях бітваў у гады вайны, і сучасных беларусаў, якія штодзённай мірнай працай умацоўваюць эканоміку і забяспечваюць стабільнасць у нашай дзяржаве. Сучасная Беларусь упэўнена рухаецца наперад. І Брэсцкая вобласць, як заходні фарпост краіны, падтрымлівае гэты вектар развіцця, а па шэрагу напрамкаў займае лідзіруючыя пазіцыі. І ўсё гэта дзякуючы ўсім жыхарам першага рэгіёна, працавітым, таленавітым, адданым сваёй справе, якія вырабляюць якасную запатрабаваную прадукцыю, кормяць краіну, уводзяць жыллё і сучасныя сацыяльныя аб'екты, вучаць і выхоўваюць моладзь, клапоцяцца аб нашым здароўі, дабіваюцца перамог у культуре і спорце. Усё гэта напаўняе дзяржаўныя сімвалы краіны рэальным сэнсам, справамі і ўчынкамі, якія робяць наша жыццё матэрыяльна і духоўна багацей. Прыемна бачыць, што на свяце шмат нашай моладзі, ад юных берасцейцаў да старшакласнікаў і студэнтаў. Вельмі важна, каб маладое пакаленне з павагай ставілася да сімвалаў сваёй краіны. У вашых руках будучыня Беларусі, вашы веды, энергія, смеласць, ідэі – вось што вызначыць дальнейшае развіццё дзяржавы. Гэтак жа беражліва і адказна, як вы сёння трымаеце дзяржаўны сцяг, вы павінны ставіцца да сваёй краіны і народа, які коштам мільёнаў жыццяў заваяваў права на сваю свабоду і незалежнасць. Ганарыцца радзімай азначае не толькі паважаць яе знакі, але і ўносіць пасільны вклад у яе ўмацаванне. Ваша галоўная задача – вучыцца, працаваць, усім сэрцам любіць Беларусь і рухацца наперад. А мы вас заўжды падтрымаем. Дарагія сябры, у гэты святочны дзень ад душы зычу вам моцнага здароўя, міру і дабрабыту. Няхай дзяржаўны сцяг заўсёды натхняе нас на новыя дасягненні. Герб напаўняе гонарам за Беларусь, а наш гімн аб'ядноўвае і надае сіл для новых працоўных здзяйсненняў у імя беларускага народа і нашага агульнага дома Рэспублікі Беларусь. Са святам! На государственный флаг Республики Беларусь равняйсь! Государственный флаг Республики Беларусь внести! Ганаровае права узняць дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь атрымалі: Маціўшук Зінаіда Кандратьеўна, ветэран працы Брэсцкага электрамеханічнага завода, народны дэпутат Саюза Савецкіх Сацыялістычных Рэспублік, член Вярхоўнага Савета СССР, кавалер ордэна Працоўнай славы трэцяй ступені. Гародка Вольга Вячаславаўна, лейтэнант, старшы кантралёр групы спецыяльнай праверкі дакументаў аддзялення пагранічнага кантролю «Варшаўскі мост». Неаднаразова затрымлівала парушальнікаў дзяржаўнай мяжы Рэспублікі Беларусь. З'яўляецца найлепшым спецыялістам памежнага кантролю па выніках 2025 года. Кавальчук Сафія, вучаніца ліцэя нумар 1 імя Аляксандра Сяргеевіча Пушкіна горада Брэста. Выдатніца вучобы, пераможца заключнага этапу рэспубліканскай алімпіяды па вучэбным прадмеце «Руская мова і літаратура». Вялікі дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь унесці. Сцяг узняць. У нашай краіны багатая гісторыя. Змяняліся стагоддзі, пакаленні, нязменна заўсёды заставаліся мудрасць, самабытнасць, шчырасць і міралюбнасць беларускага народа. Сёння мы ўпэўнена стаім на нагах, самі вызначаем свой лёс, шчыра верым у шчаслівую будучыню любімай радзімы. Мы ганарымся кожным нашым крокам, што робім разам, як адна сям'я. Пад небам ясным, чыстым і высокім. Жыві, радзіма родная мая. Квітней зямля ў шчырасці народнай, у мудрасці вялікай з года ў год. Бо беларусы моцныя ды годныя, бо светлым шляхам крочыць наш народ. Кожны дзень розумам, талентам і рукамі мільёнаў беларусаў ствараецца аблічча квітнеючай і незалежнай краіны. Такой мы бачым яе зараз. Такой мы перададзім яе нашым дзецям і ўнукам. Вернасць традыцыям, любоў да сваёй зямлі і імкненне да міру — гэта жыццёвы код ДНК беларускага народа. Эту цепь одному никогда не поднять, этот код никому не отнять, не сломать. От всех тех, что живут на земле и над ней, зашифрован маршрут и для жизни моей, и для жизни моей. Поле река, код ДНК, и васильки, и облака. Сила отца, друга рука, код ДНК, код ДНК. Мама и дом, и за столом, снова семья, ты или я. Тысячи лет, поле и хлеб, код ДНК, код ДНК. Наша память хранит справедливости код, все крупицы земли, где страдал мой народ. Все счастливые дни, этот вечный маршрут, по которому мы продолжаем свой круг, продолжаем свой круг. Поле река, код ДНК, и васильки, и облака. Сила отца, друга рука, код ДНК, код ДНК. Мама и дом, и за столом, снова семья, ты или я. Тысячи лет, поле и хлеб, код ДНК, код ДНК. Поле, река и облака, сила отца, рука, мама и я, ты и семья. Поле, река, код ДНК, и васильки, и облака, сила отца, друга рука, код ДНК, код ДНК. Мама и дом, и за столом, снова семья, ты или я. Тысячи лет, поле и хлеб, код ДНК, код ДНК. У кожнага з нас дзве маці. Адна тая, што дала нам жыццё, спявала калыханкі і навучыла рабіць першыя крокі. Другая — наша родная маці зямля, сінявокая Беларусь. Яна шчодра корміць нас сваім хлебам, сагравае пяшчотай залатых палёў і аберагае спакоем векавых лясоў. Сёння, у год беларускай жанчыны, мы з асаблівым хваляваннем звязваем гэтыя два святыя паняцці. Бо менавіта жанчына, маці, захавальніца роду і традыцый, з'яўляецца душой нашай краіны. Праз яе ласку, мудрасць і працавітасць прарастае будучыня беларускай дзяржавы. Мы ганарымся кожным кутком нашай радзімы, ад маленькай вёсачкі да вялікага горада. Гэта месца, дзе мы нарадзіліся, дзе гучыць наша родная мова і спяваюцца самыя шчырыя песні, якія славяць наш любімы і непаўторны родны край. Нам дается новый день для любови и надежд, для добра и для красы, каб звенели голосы в песнях радостных детей. Нам дается кожны миг, Нам даецца кожны міг, каб любіць сяброў сваіх, каб любіць сяброў сваіх, каб сям'ёю даражыць і зямлю бацькоў любіць, і былое не забыць. І кожны міг, На шляхах зямлі зямлі не забыць. Сколько в сердце усяго можна полюбить, сколько в свете усяго можна падарыць. Ты найлепшае даўно мае памятай, і ў жыцці яно адно, гэта родны край. Што такое родны край? Что такое родный край? Пералётных птушак край. Перелетных птушак край. Гэта проста ты і я. И любимая семья, щедрый жниве светлый май, милая земля, родный край. Сколько в свете усяго можно полюбить, сколько в свете усяго можно подарить. Ты найлепшае даўно мае памятай, і ў жыцці яно адно, гэта родны край. Сколько в свеце усяго можна полюбіць, сколько в свеце усяго можна подарить. Ты найлепшае даўно мае памятай, і ў жыцці яно адно, гэта родны край. І ў жыцці яно адно, гэта родны край. Беларусы – нацыя таленавітых людзей. Гісторыя краіны пішацца імёнамі тых, хто не баіцца марыць і дзейнічаць. Сёння Беларусь упэўнена заяўляе аб сабе ўсяму свету, адкрываючы новыя гарызонты і пакараючы вяршыні, якія ж яшчэ учора здаваліся недасягальнымі. Мы ганарымся Марынай Васілеўскай, першай жанчынай-касманаўтам у гісторыі суверэннай Беларусі, чый палёт да зорак у 2024 годзе даказаў: для нашага народа няма перашкод ні на зямлі, ні ў бясконцым сусвеце. Алімпіяда 2026 показала ўсяму свету: няма нічога немагчымага для тых, хто верыць у сябе. Мы схіляем галовы перад мужнасцю нашых паралімпійцаў. Золата і срэбра лыжніка Рамана Свірыдзенкі на гульнях у Італіі сталі для ўсёй краіны сімвалам нязломнай волі і трыумфу чалавечага духу. Гэта перамогі, якія натхняюць кожнага з нас. Перамогі — гэта не толькі медалі, гэта інтэлект і праца беларускіх вучоных, якія ствараюць унікальныя лекі і тэхналогіі будучыні, аперацыі, якія вяртаюць жыццё. Гэта моц нашых заводаў, беспілотныя гіганты БелАЗы і сучасныя электробусы, якія сёння калясяць па гарадах свету. Гэта наш мірны атам і нашы хлебныя нівы, якія ставяць новыя рэкорды ураджайнасці. Перамогі Беларусі — гэта і праца нашага горада. Мы ганарымся тым, што брэнды з брэсцкай прапіскай ведаюць і шануюць ва ўсім свеце. Гэта цяпло і надзейнасць Брэсцкага мясакамбіната і Гефеста, гэта прызнаная сусветная якасць Савушкіна прадукта і Санта-Брэмар. Кожнае дасягненне краіны — гэта праца мільёнаў беларусаў. Гэта наша энергія, нашы таленты і любоў да роднай зямлі. Гэта сімвал нашага адзінства, нашай сілы і нашага руху наперад. Згуртаваны народ — гэта моцная краіна, адзіныя мэты і дзеянні. Мы ганарымся сваімі дасягненнямі і ствараем новыя. Ператвараем мары ў рэальнасць. Прыйшоў час новых перамог. Над землей. Это новый рассвет, это время наших побед, время наших новых побед, время новых побед для себя, для страны. Невозможного нет, и всегда будем мы, Всегда будем мы. Над тобой, надо мной, нашей Родины свет. Это наше с тобой время новых побед. Надо вере на флаг удержать и нести, умножая в делах и в людях. Наша гордость в сердцах, и другого пути у нас нет и уже не будет. Новый день над землей, это новый рассвет, это время наших побед, время наших новых побед, время новых побед для себя, для страны. Невозможного нет, и всегда будем мы над тобой, надо мной, нашей Родины свет. Это наше с тобой время новых побед. Время новых побед для себя, для страны. Невозможного нет, и всегда будем мы над тобой, надо мной, нашей. нашей Родины свет. Это наше с тобой, наше с тобой время новых побед. Побед. Беларусы гэта адзіны народ, адна вялікая і моцная сям'я. Нас аб'ядноўвае самае святое. Павага да нашых вытокаў, бязмежная любоў да роднай зямлі і адказнасць за будучыню нашай краіны. Мы адзіныя ў сваім жаданні жыць пад мірным небам, гадаваць дзяцей, працаваць на карысць сваёй краіны і берагчы тое, што здабыта працай многіх пакаленняў. Адзінства народа гэта тая жывая сіла, якая вядзе нас наперад. Яна ў кожным поціску рукі, у кожнай сумеснай справе, у кожным радку нашага гімна. Гэта той магутны фундамент, на якім будуецца моцная і незалежная краіна. Наша сіла ў адзінстве, наша будучыня ў нашых руках. Няхай наш сцяг заўсёды высока лунае над мірнай Беларусю. Герб асвятляе шлях да поспеху, а гімн гучыць у кожным сэрцы. Пакуль мы разам, мы непераможныя. Пакуль мы шануем нашы сімвалы, мы маем будучыню. Наш сцяг, як спелае жніво, і лес зялёны неабсяжны, арнамент продкаў хараство, наш шлях сумленны і адважны. Наш герб, як сонечны прамень, як маці светлае аблічча. Ён нас у кожны новы дзень да працы і да міру кліча. А гімн душы жывы выток, што ў песні славіць край наш вольны, зрабіўшы ў будучыню крок, народ вялікі ды супольны. Мы в сердцах берегли голос нашей земли, право зваться народом мы в веках пронесли. Дом родной отстоять, жить здесь и умирать. Счастье данное Богом, и его не отнять. Землю свою, веру свою не предадим мы, если едины. Все мы пройдем, переживем и победим мы, если едины. Крепкой рукой и толокой мир создадим мы, если едины. Домом одним, небом одним будем хранимы, если едины, если едины. Праздник и трудный час, в будущем и сейчас. Сердце нашей страны бьется в каждом из нас. А тяжелый огонь, от невзгод и врагов, Мы ее защитим, вместе выстоим вновь. Землю свою, страны наши чувства всегда едины. Родина в сердце, в каждом уме. Наша держава всегда и везде. Мы едины, как реки, леса, облака. Белорус белорусу поможет всегда. Сквозь преграды и бури нас движет вперед. Наш принцип единства, он силы дает. Веру свою не предадим мы, если едины, все мы пройдем, переживем и победим мы, если едины, крепкой рукой и толокой мир создадим мы, если едины, домом одним, небом одним будем хранимы, если едины, землю свою, веру свою не предадим мы, если едины, все мы пройдем, переживем и победим мы, если едины, крепкой рукой и толокой мир создадим мы, если едины, домом одним, небом одним будем хранимы, если едины, если едины. Слаўся, зямлі нашай светлае імя! Слаўся, народаў братэрскі саюз! Наша любімая маці радзіма! Вечна жыві і квітней, Беларусь! Равняйсь! Смирно! К торжественному маршу! Поротно! Дистанция на одного линейного! Направо! Равнение налево! Шагом! Марш! Открываюць урачыстае шэсце военнослужащие Брестского гарнизона. На плошчы імя Леніна 38-я Брэсцкая асобная гвардзейская дэсантна-штурмавая венская чырванасцяжная брыгада. Военнослужащие 115-го зенитного ракетного полка. На плошчы імя Леніна военнослужащие 111-й гвардейской артиллерийской кёнигсбергской чырванасцяжнай ордена Кутузова бригады и 48-го особного батальона радиоэлектронной боротьбы. Ва ўрачыстым шэсці прымаюць удзел военнослужащие Брестской чырванасцяжнай пагранічнай групы імя Дзяржынскага. Ва ўрачыстым строі Брэсцкае абласное управленне Дэпартамента аховы Міністэрства унутраных спраў. Вітаем Брэсцкае абласное управленне Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Ва ўрачыстым строі гонар нашага Брэста, зводны мемарыяльны атрад паста памяці, лаўрэат прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. Ва ўрачыстым шэсці гонар нашага Брэста. Лепшыя навучэнцы устаноў адукацыі. Творчыя калектывы устаноў сярэдняй і дадатковай адукацыі горада. Артысты сённяшняга свята. Замыкае святочную калонну зводны аркестр Брэсцкай чырванасцяжнай пагранічнай групы імя Дзяржынскага, 38-й Брэсцкай асобнай гвардзейскай венскай чырванасцяжнай дэсантна-штурмавой брыгады пад кіраўніцтвам Аўсіевіча Юрыя Валер'евіча і Валюшкі Сяргея Міхайлавіча. Са святам, паважаныя берасцейцы! З днём дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь!